Гліняныя скарбы, старажытныя керамічныя вырабы рэканструююць майстры віцебскага раённага цэнтра мастацкіх рамёстваў адраджэння. Сучасныя копіі яны аднаўляюць па арыгіналах, арттэфактах знойдзеных на тэрыторыі віцебска і раёна. Наш кэспандэнт і на падрэзкая завітала на майстар-клас да спецыялістаў і даведалася, наколькіс складаная гэта справа. рамісталіся сарбаш виртуоззна іграе на свістуль цыды на якой незвычайны музычны інструмент майстар віцебскага раённага цэнтра мастацкіх рамёства адраджэння зрабіла сваімі рукамі прычым рэканструявала яго по ўзору свистулькі 19 20 стагоддзяў якая была знойдзена на тэрыторыяхграгарадкаянавіча для рамесніцы гэта не першая адноўленая копія старажытнага артефакта рэстаўрацыі керамічных вырабаў яна займаецца ўжо ча четвертты год 17 -го года я именно попробавала заняться самой рэканструкц А вообще, из, ну, изучением вот именно свистка и всего остального, изготовлением свистульки, я занимаюсь где-то ориентировочно с 2013 -го года. Восстановленных их не так много по количеству, да, если взять сам артефакт. Но вариаций ну, уже больше нескольких десятков у меня уже в коллекции в моей. натхніла майстра занняцца такой няпростай справай кніга Михаила ржавуцкага беларуская гліняная цацка. Па ёй творце рэконструявала мноства керамічных вырабаў.дзін з іх цацка 17 стагоддзя. На майстар-класе рамесніца праэманстравала якім чынам адбываўся працэс яе аднаўлення. Для того, чтобы слепіць чалавечка нам необходим ксочын бліны, чуть менш, чым курінна яйцо. К катаем з него шарик теперь наточаик нужно разделить на 5 частей голова, ручки и ножкимер на одном уровне делаем глазки и рутик прорезаем гліняных цак і свістулік майстры цэнтра займаюцца рэканструкцыяй старадаўняга керамічнага посуду. З баны, гарлачы, мізкі гэта толькі малая частка адноўленых мікітам-шкрэдавым арттэфактаў. Таленавіты ганчар не проста стварае дакладныя копі арыгіналу. Нярэдка ён перапрацоўвае народную традыцыю і пашырае яе новай стылістыкай. На аснове старінных образцов мы делаем какие-то уже более современныя вещи, то есть стараемся сохраніць стылістику і какие-то черты, Но немножко как бы и привносим новизны чтобы скажем так здзеля бол подходили под современный интер'еры У віцебскую районе немало каштоўных керамічных вырабаў спецыялісты упэўнены Унікальныя знаходки могуць прэтэндаваць на ўключэнне ў нематэрыяльную культурную спадчыну беларускага народа Ідна-падрэцкая Олег Чаняк навіны-віцебский район.